Сёлета на Магілёўшчыне ў кругласутачных дзённых спартыўных лагерах плануюць аздаравіць на 1500 хлопчыкаў і дзяўчынак больш, а гэта 46,5 тысяч дзяцей. Як падрыхтаваны лагеры да сустрэчы з дзятвой, цікавілася Алена Мелешчанкова. Хутка многія з хлопчыкаў і дзяўчынак зменяць школьныя кабінеты на свежае паветра, сонейка і спевы птушак. Менавіта на гэта адразу звяртаеш увагу, калі пападаеш на тэрыторыю аздараўленчых лагераў. Лагер «Шайка» – адзін з буйных на Магілёўшчыне. За лета тут плануюць прыняць больш за 1400 дзяцей – ад 6 год. Падрыхтоўка да заезду практычна завершана, пашпарт гатоўнасці атрыманы. Сёлета на рамонт і аднаўленне тут пайшло больш за 50 тысяч рублёў. Мы закупили новое постельное белье, новые матрасы, технологическое оборудование на пищеблок. У нас в этом году появилась новая электросковорода, холодильное оборудование. То есть все для удобства, уюта и безопасности наших деток. Подготовлен план работы, где расписан каждый день. Будет запланировано очень много мероприятий для того, чтобы дети не скучали, чтобы максимально разнообразить их отдых. А побач санаторы «Сосны» круглый год тут могуць адпачываць і аздараўлівацца і дарослыя, і дзеці. У летні перыяд частка месцаў адводзіцца пад дзіцячы лагер. Сёлета ў «Соснах» працягнуць леташні эксперымент і замест 4 зладзяць 5 лагерных змен. Такім чынам тут змогуць адпачыць больш за 620 хлопчыкаў і дзяўчынак. У кожным блоку тут свой санітарны куток, холодная і гарачая вода, душ. Усё падрыхтавана для комфортнага адпачынку. В этом году мы очень основательно готовимся к встрече ребятишек. Мы сделали ремонт, произвели замену дверей, покрасили, отремонтировали санитарные комнаты, закупили новое постельное белье. Апошняя уборка ведется у бассейна, а на территории все обновленные работы завершены. В этом году для детей подготовили мы новую детскую площадку, которая вот-вот уже на подъезде и скоро уже будет стоять на нашей территории. Что в ней будет? В ней будут качели, горки, лазилки. То есть все то, что радует ребятишек. Каб адпачынак праходзіў цікава і з карысцю, у дзіцячых лагерах на кожны дзень зацверджаны і план забаўляльнай праграмы. Сёлета шмат мерапрыемстваў будзе прысвечана году міра і стварэння. Мы ўжо получили паспарт гатовнасці і полностью готовы к встрече дзяцей. К летняй аздаравіцельнай кампаніі 2023 мы полностью готовы. Плануецца, што гэтым летам на адпачынак дзяцей прымуць амаль 20 кругласутачных лагераў. Пешыя заезды сёлета пачынаюцца 29 мая. Алена Мелешчанкова, Александр Артем'єў, навіны рэгіёна.